Беларусы сталі жыць лепей, багацей і сытней. Прынамсі, гэтак сцвярджаюць дзяржаўныя медыі. І сапраўды, паводле звестак Еўразійскага банку, рэальны заробак у Беларусі за жнівень вырас на 8% у параўнанні з мінулым годам, а ў бюджэтнікаў больш, чым на 10%. Вырас і сярэдні заробак па краіне. Паводле звестак Белстату, некалькі апошніх месяцаў ён трымаецца вышэй за 2700 рублёў. У топ заможных рэгіёнаў увайшлі Менск, а таксама Менскі, Астравецкі і Рэчыцкі раёны, дзе ў сярэднім атрымлівалі больш за 3000 рублёў. Тады як даход жыхароў Магілёўскай і Віцебскай вобласцяў меншы амаль у 1,5 разу. Пры гэтым варта памятаць, што сярэдні заробак не адлюстроўвае рэальнага стану ў гаманцы кожнага беларуса. Дабрабыт людзей звычайна ацэньваюць праз пакупніцкую здольнасць, і яна дасягнула ледзь не гістарычнага піку, кажа праект «Вашыя грошы», што падлічыў гэтак званы індэкс чаркі-скваркі. Згодна з ім, у першым квартале нашы суайчыннікі маглі дазволіць сабе 622 наборы са 100 грамаў сала і 100 грамаў гарэлкі. Тады як у другім квартале маглі купіць ужо 645 такіх жа адмысловых набораў. Нягледзячы на рэкордныя заробкі і добрую пакупніцкую здольнасць, радавацца рана, бо статыстыка не ўлічвае інфляцыі, штучнага стрымлівання цэнаў, рэгіянальных адрозненняў ды рэальнай нагрузкі на сямейны бюджэт. Ну вот я, калі рыхтавалася да праграмы, пачала чытаць гэта чарка-шкварка, думаю, ну што это за рэйтынг? Мне больш падабаецца рэйтынг баршча, напрыклад. Не, правильно, неправильно? З пункту гледжання эканомікі Беларусі лепей чарка-шкварка. Зараз патлумачу чаму. Першае, што такое чарка-шкварка? Гэта кошт 100 грам водкі і 100 грам свініны. Вось. І чаму чарка-шкварка яна лепшая за рэйтынг баршча? Таму што у чарцы, у водцы, ёсць акцызы, і мы заўсёды можам вымяраць, як растуць падаткі і акцызы. То бок мы можам назіраць за палітыкай рэжыму, як ён збірае падаткі. Па-другое, часта на свініну кошты цэны рэгуляваныя. То бок мы можам таксама аналізаваць, як дзяржава рэгулюе кошты, каб гэтай чаркай-шкваркай забяспечыць. З пункту гледжання эканомікі гэта проста суперскі індэкс. Вось такія два прадукты, яны адначасова і рэгуляваныя, і акцызаваныя. І ты адразу можаш пабачыць усю эканамічную палітыку і адначасова дабрабыт. Дзякуй за гэту важную падказку і тлумачэнне. Вельмі беларускі рэйтынг атрымліваецца, вельмі беларускі індэкс. Володя, дык а што такі? Ну, хлусяць прапаганда ці не? Вось прэ гэта дабрабыт угору ці не? Ну, гэта залежыць, скажем так, ад дэмаграфічнага партрэту чалавека і ад таго, што ён спажывае. Калі чалавек спажывае чарку-шкварку, то дабрабыт расце, бо чарка-шкварка цягам апошніх 5 гадоў павялічылася ў колькасці амаль што ў 2 разы. 2 разы. Так. І гэта такі вельмі вялікі рост. Калі паглядзець, напрыклад, на тавары, якія імпартуюцца, то там выглядае сітуацыя ўжо не так прывабна. То бок кожны чалавек, у залежнасці ад таго, што ён спажывае, ён адчувае інфляцыю і дабрабыт па-рознаму. Ось. І калі казаць пра вельмі простыя рэчы, якія вытворчасць якіх наладжана ў Беларусі, праз кантроль цэнаў, так, мы можам сказаць, што у колькасці гэтых чарак-шкварак альбо, не ведаю, там можа быць дзесьці і ў баршчах, дзесьці у іншых простых рэчах, у ЖКХ, то дабрабыт падрос. Але калі казаць, ну, не ведаю, калі чалавек хоча нешта большае ў сваім жыцці за чарку-шкварку, ну, напрыклад, інамарку, вось, то тут ужо цяжэй становіцца, бо інамаркі даражэюць, а калі ўжо інамарку купіў, хочаш, напрыклад, не ведаю, кватэру набыць, там яшчэ даражэй усё. То бок усё залежыць ад таго, як вы зарабляеце і як вы жывеце. Слухай, ну вот это вот чарка, шкварка і інамарка, гэта ўжо вельмі падобна на нацыянальную мару нейкую ідэю. Новы беларускі індэкс. Добра, мы бачым, што заробкі растуць, мы бачым, што цэны стрымліваюцца. Ці сапраўды гэта адпаведная крыніца дабрабыту? Вось, дарагія нашыя гледачы, давайте паглядзім індекс, які падрыхтаваў Владзімир адмыслова для нас. Бачыце, як расла чарка-шкварка, і сапраўды ў 2 разы. Што гэта азначае ў рэальнасці ў нашай эканоміцы? Ці мы сапраўды адчуваем гэты дабрабыт штодня? Гэта азначае што? Што людзі, скажем так, з невялікімі даходамі, яны адчуваюць сябе троху
троху окей і нават троху лепш забяспечанымі. Таму што цэны на вось гэтыя такія першасныя тавары, яны стрымліваюцца. Калі казаць пра сярэдні клас, то тут ужо вельмі залежыць ад вашых прывычак спажывецкіх. То бок, калі вы хаціце нешта купіць імпартнае, то адназначна не. Там інфляцыя значна больш вялікая, чым у чарках-шкварках. Вось, калі вы ўвогуле чалавек такі больш багаты, то тут увогуле інфляцыя будзе аграменная, але калі вы чалавек багаты, вы можете яе і не заўважыць. А што з устойлівасцю ўсёй сістэмы, дзе і чарку, і шкварку дзяржава як бы сама балансуе? Ці наколькі гэты баланс, скажем так, хісткі, не хісткі, устойлівы? Ну, ведаеце, заўсёды рэгуляваныя цэны, яны кімсьці аплочваюцца. Вось. У нашым выпадку гэтыя рэгуляваныя цэны аплочваюцца спачатку калгасам і заводам, які вырабляе чарку, вось, водку і іншыя напоі, больш папулярныя у нейкіх асяроддзях. Вось, а потым гэтыя калгасы і гэтыя заводы ідуць у мінус і просяць фінансавання з бюджэту. А ў бюджэт плацім усе мы. То бок гэта адбываецца такая рэдыстрыбуцыя. Ось, то бок, каб мець нізкія цэны на чарку і шкварку, нехта з больш высокімі доходамі мусіць гэта аплаціць. Ну, сацыялізм, падабаецца ж такое людзям, так? Што хтосьці за нас павінен больш багата плаціць. Так, звычайна, людзям з ніжэйшым заробкам такое падабаецца, а людзям з вышэйшым заробкам і сярэдняму класу такое не надта падабаецца, бо ўсё гэта трымаецца на сярэднім класе. Владимир, давайте паглядзім, што ў нас адбываецца зараз. Ці сапраўды гэты эканамічны крызіс, пра які часта кажуць эканамісты, да нас набліжаецца. Ёсць санкцыі, межы пазачыняліся, але ў краіне быццам бы ілюзія стабільнасці такая ёсць. Людзям падаецца, што ўсё больш-менш нармальна. З вашай перспектывы, як даследчыкаў, якія праглядаюць рэальныя лічбы эканомікі, як гэта сітуацыя выглядае? Ну, калі казаць пра рост дабрабыту і рост заробкаў, то ён ужо спыняецца, і гэта бачна па прагнозных паказчыках на 26 год. Вось, якія робяць міністэрствы і дзяржава. А калі глядзець на рэальную інфляцыю, то яна не спыняецца. Хутчэй за ўсё, ўжо вось гэты пік росту ён пройдзены, і далей будзе нейкі павольны спад. Ці ён будзе крызісны, альбо гэта будзе стагфляцыя, пакуль што мне незразумела. Стагфляцыя? Так, гэта такі стагфляцыя, гэта такі павольны спад разам з інфляцыяй. Гэта калі эканоміка не расце, а інфляцыя ёсць. Паджырае гэтую эканоміку? Так, і вы быццам бы знаходзіцеся ў такім застоі, ведаеце. Вось. Патроху зніжаецца ваш узровень жыцця, ніякіх перспектыў, і вы вось быццам бы захраслі ў гэтай сітуацыі. На гэты конт ёсць цудоўная цытата з Левона Вольскага: «Усё стабільна, але дэбільна». Так, стагфляцыя гэта падобна. А крызіс гэта нешта накшталт 2011-2015 года. Гэта калі у вас дэвальвацыя, вось, шалёная інфляцыя, калі там даляр у 2 разы скочыць і гэтак далей. Вось гэта ўжо крызіс. А якія рашэнні дзяржавы у нейкай кароткай перспектыве як бы памагаюць людзям, а вось у далёкай перспектыве яны вельмі шкодзяць і гаспадарцы, эканоміцы, і ўсім? Ну, перш за ўсё шкодзіць у доўгатэрміновай перспектыве гаспадарцы вось гэта рэгуляванне цэнаў. Вось, яно не можа быць доўгатэрміновым. Заўсёды рэгуляванне цэнаў гэта як бы адказ рэгулятара на нейкую крызіснае становішча. Вось. То бок гэта можа быць 3 месяцы, паўгода, максімум год. Калі гэта ўсё пераходзіць вось у нейкую доўгатэрміновую стадыю, гэта азначае, што прадпрыемствы перастаюць зарабляць грошы, перастаюць зарабляць прыбытак, у іх няма грошай, каб развівацца, інвеставаць, ствараць новыя працоўныя месцы. То бок гэта заўсёды павінна быць абмежавана ў часе. І вось калі вы робіце гэту палітыку доўгатэрміновай, вы заганяеце прадпрыемствы ў банкрутства, паволі, патроху заганяеце, а потым з кішэняў падаткаплацельшчыкаў бярэце грошы, каб выратаваць гэтыя дзяржаўныя прадпрыемствы, якія вось-вось банкрутуюць.
Мы вот, Комсельмаш, прыгадывались зараз, як яны ратуюцца крызісам, там, смешнымі, альбо, хутчэй, крынжовымі тиктокамі, а такіх прадпрыемстваў у нас багата. Так, амаль што ўсе калгасы беларускія, яны стратныя, яны ўвогуле, калі паглядзець на іх фінансы, яны ніколі не выйдуць вось з гэтай фінансавай ямы. Але яны ўсё адно пашыраюць вытворчасць і свініны, бульбы, чаго заўгодна. Таму што ёсць загад. Так, таму што ёсць загад зверху. Давай трошки конкретней поразмаўляем про наступны год. Вось 2026 год надыходзіць. Чаго мы можам чакаць у гэтым годзе, калі сітуацыя не зменіцца, скажем так? Калі сітуацыя не зменіцца, калі вайна працягнецца, хутчэй за ўсё, рэальныя заробкі расці хутка не будуць. Найлепшы сцэнарый, калі яны будуць расці павольна, дзесьці там 5-7%, вось, як па планах урада і не больш за гэтае. Ось. Але заўсёды ёсць чорныя і белыя лебедзі, бо сітуацыя ў рэгіёне яна вельмі складаная. Вось зараз пачалі украінцы выбіваць нафтаперапрацоўчыя фабрыкі ў Расіі. І гэта шанец для Лукашэнкі, бо беларуская нафтаперапрацоўка не была загружаная на 100%, яна была загружаная на 55, максімум 60%. Вось ён можа павялічыць вытворчасць, загрузіць заводы, прадаць Але украінцы могуць залетець і на Мазырскае НПЗ. Могуць, але не залятаюць пакуль што. Так, і для Лукашэнкі гэта белы лебедзь. Але можа адбыцца і чорны лебедзь. Вось, і ніхто не ведае, што там адбудзецца, бо палітыка і вайна заўсёды можа ўмяшацца ў справы. Пакуль што Лукашенка так спрабуе выкарыстаць магчымасць. А магчымасці яны выглядаюць так, што вось Расія знаходзіцца ў стане вайны, Расія знаходзіцца пад санкцыямі, і Лукашенка спрабуе знайсці нейкія такія нішы, куды нешта там вось беларускае прадаць і на гэтым зарабіць. Праз гэта мы і бачым рост. Гэта не праз тое, што беларуская эканоміка стала суперканкурэнтна здольнай у сусветным маштабе і гэтак далей. Гэта проста дэфіцыт на расійскім рынку, праз тое, што там санкцыі. І праз гэтае сталі актуальныя тыя прадукты, якія робяць вось гэтыя дзяржаўныя беларускія прадпрыемствы. А расійскі рынок, як мы ведаем, вельмі вялікі. Так. Ён вялікі, але там ёсць яшчэ і Кітай. То бок там патрэбна будзе канкураваць. То бок там не ўсё так проста. Калі паглядзець на пастаўкі, напрыклад, грузавікоў, то Беларусь губляе расійскі рынок. То бок там таксама ўсё не так проста. Неяк мне, вось, калегі, ад гэтых нашых расповедаў пра чарку-шкварку неяк трывожна, таму што я разумею, што там рэжым рэжымам, але застаецца краіна, застаюцца людзі. Увогуле, ці ёсць у нас шанец неяк выруліць з цягам часу з гэтай стабільнасці, з гэтага штучнага... з гэтай сітуацыі, ці ёсць увогуле нейкая магчымасць Беларусі выруліць у нейкай там перспектыве, у нармальную эканоміку? Так, ёсць. Трэба правадзіць рэструктурызацыю, трэба будзе правадзіць рэструктурызацыю. На жаль, трэба будзе банкруціць шмат прадпрыемстваў дзяржаўных. Ось, але шанец ёсць, бо беларусы нацыя адукаваная, беларусы нацыя працавітая, і беларусы змогуць выйсці з гэтай сітуацыі. Вось, мы бачылі, як сектар IT рос у 10-х, і толькі праз санкцыі ён пачаў цярпець і зніжаць вытворчасць і экспарт. Ось, то бок, маё меркаванне яно ў тым, што шанец да развіцця Беларусі ён не ў сельскай гаспадарцы, ён хутчэй у сервісах, у тэхналогіях, і ў тым, дзе самі беларусы вельмі канкурэнтна здольныя на міравым узроўні, на светавым узроўні. А беларусы насамрэч вельмі адукаваная, вельмі разумная нацыя. У якіх, з гэтым мы цалкам згодны, у якіх галінах мы найбольш канкурэнтаздольныя? Ну, перш за ўсё, там, дзе не патрэбны супервялікія інвестыцыі, але мы можам працаваць на сусветны рынок. Ну, тое, што мы бачылі, гэта IT. Таксама гэта можа быць вытворчасць вельмі нішавая розных дэвайсаў, якога-небудзь спецыяльнага шкла, якіх-небудзь спецыяльных дэвайсаў рэнтген, гэтак далей. Вельмі добра была развітая оптыка ў Беларусі. То бок ёсць вось шмат такіх вельмі нішавых
гісторыю і нават гісторыю поспеху Беларусі. Вось, то бок нам трэба прытрымлівацца стратэгіі краіны нішара. Вось, напрыклад, як галянцы, яны краіна невялікая, таксама як Беларусь, яны прытрымліваюцца нішавасці. То бок яны не спрабуюць рабіць усё адразу ў сябе. Яны шукаюць нішу там, дзе яны суперздольныя. Ось, і там дабіваюцца поспеху. Владимир, апошняе пытанне. Нашым суперздольным беларусам парадзіць, што рабіць бліжэй, каб не ўляпацца ў гэтую інфляцыю, як захоўваць зберажэнні, ці во што інвеставаць, як захоўваць сябе і свае грошы ў гэтай сітуацыі? Ну, гэта вельмі залежыць ад таго, колькі вы зарабляеце і колькі у вас Ну, мы кажам так, сярэдне статыстычна, не вельмі шмат. Чарку, шкварку. Першае зразумелае, гэта дыверсіфікацыя вашай валюты, то бок не трымаць усё ў беларускіх рублях, нешта трымаць у далярах, нешта трымаць у еўра. Гэта першае. Другое, куды можна інвеставаць? Можна інвеставаць у сваю адукацыю, у сваё самаразвіццё, але шукаць такія нішы, якія будуць канкурэнтназдольныя на сусветным рынку. Гэта таксама IT, гэта можа быць дызайн, напрыклад. Гэта можа быць нейкая творчасць. То бок знайсці вось гэтыя нішы, дзе вы можаце працаваць на сусветным рынку і быць канкурэнтназдольнымі асабіста, як, напрыклад, індывідуальныя прадпрымальнікі. То бок інвеставаць у сваю адукацыю і у тое, каб экспартаваць свае паслугі на сусветны рынок. Трэцяе, куды яшчэ можна інвеставаць, гэта можна інвеставаць у сваё здароўе. То бок мала хто задумваецца пра тое, што беларускі бюджэт і ФСЗН, ён будзе вычарпаны праз тое, што мы будзем хутка мець шмат пенсіянераў і мала працоўных людзей. І вось для таго, каб працягнуць свае годы такога здаровага жыцця, трэба інвеставаць ужо у сваё здароўе дзесьці ад 30 гадоў і далей. То бок не запускаць ніякія хваробы, своечасова праходзіць усякія меддаследавання, баданні і гэтак далей. Вось. І такім чынам вы можаце павялічыць сваё актыўнае жыццё дзесьці на 15-20 год і зарабляць усе гэтыя дадатковыя 15-20 год, не спадзяваючыся на вельмі маленькую пенсію, якая будзе, а яна будзе вельмі маленькая, таму што, ну, такія суадносіны. Ну, вось цудоўныя парады, вельмі аптымістычныя, вельмі дарэчныя і вельмі практычныя.